Даследаванне было зроблена цягам 43 гадоў. Засром планету, паляцім на Марс. Ёсць такія металічныя штукі з рэдкімі металамі. Секс на тваёй скуры, пакуль ты спіш. Можна толькі дранікі смажаны раз у месяц. Вітанкі, сябры! З вамі ласкатухі, Воля і Яна, і мы з Янай вырашылі распачаць новую рубрыку на ласкатухах. У гэтай рубрыцы мы будзем абмяркоўваць цікавыя навіны і факты, якія нас здзівілі, прымусілі задумацца і стварыць гэтую рубрыку. Так што, сябры, падтрымайце нас падабаечкай, каментаром, ці цікава вам будзе паслухаць тое, што мы зараз аналаскочым і напляткарым, так, як плётнічаць, пляткарыць, кажуць. Так, ну хто пачне? У мяне я падгатавала сёння толькі адзін цікавы факт. Колькі цябе фактаў, Яна? Ой, мне да халеры тут. Я магу я магу балбатаць доўга, я на ўсялякі выпадак. Ну, Давай 2. давай, вось, давай, ты адзін факт, я потым, і потым яшчэ ты адзін, напаследак. Пачнем з цябе. Так, мяне зацікавіла, а дакладней заставіла задумацца, адкрыццё цёмнага кісларода на дне акіяна. Лічыцца увогуле, што кісларод наш з'яўляецца праз фотасінтэз, то бок святло сонечнае трэба. Усё жывое больш-менш існуе дзякуючы вось фотасінтэзу і сонечнаму святлу. І вось вялікая загадка, што, собственно, адбываецца, калі ты спускаешься на дно акіяна, дзе дакладна ўжо святло сонечнае не даходзіць, а неяк жа там існуюць усялякія жывыя арганізмы. І вось знайшлі, што там ёсць такія металічныя штукі з рэдкімі металамі, кшталту нікель, марганец, там яшчэ нешта. І на паверхні гэтых вось такіх кавалкаў метала адбываецца электроліз салёнай вады. І вада салёная расшчапляецца, на вось гэта H2O расшчапляецца і выпрацоўвае кісларод. І гэта такая вялікая навіна, што, напэўна, праз вось гэты электроліз, нават без сонечнага святла, жывыя істоты атрымліваюць кісларод. А чаму я на гэта натыкнулася? Таму што, я тут цікаўлюся гэтай тэмай здабычы рэдкіх металаў, гэта моя частка маёй прафесійнай дзейнасці. І ёсць такія вось размовы, што давайце мы ўжо будзем не капаць зямлю, таму што ўжо перакапалі ўсё, што можна, і войнаў настваралі па ўсёй зямлі. Давайце будзем цяпер акіян капаць. І вось у сувязі з тым, што аказваецца, што вось гэтыя металы, якія там некаторыя збіраюцца капаць, яны граюць такую важную роль, што кісларод, па сутнасці, даюць жывым істотам, і адбіранне вось гэтых вось металаў з акіяна можа парушыць цалкам вось экалогію, не ведаю, як гэта завецца, цалкам змяніць вось гэтую не ведаю, я не біёлаг. Карацей, гэта кепска, калі ніякім жывёлам не будзе кісларода, і гэта ж усё ў ланцугу ствараецца харчовым, што можа нейкіх маленькіх істотак не будзе хапаць, ужо іншыя так па ланцугу пайдуць паміраць без харчавання. Карацей, вось гэтая навіна, што кісларод цёмны на дне акіяна звязаны з вось гэтымі металёвымі кавалкамі, якія ёсць намеры некаторых здабываць, яно так трохі напружвае. Але гэта яшчэ тэма такая, якая не да канца даследаваная, вось толькі-толькі ў мінулым годзе як бы больш-менш зразумелі, як увогуле кісларод гэта там з'яўляецца, і гэта там у журнале часопісе Nature, прырода была апублікавана, то бок гэта такі самы круты лічыцца журнал, і вось толькі-толькі пачынаюць людзі разумець вось гэтай таямніцы прыроды глыбоко акіянскай. Вот такая навіна. Не смешная, ведаю. Да, мне здаразу две сумныя думкі з'явіліся. Адна не сумная, па-першае пытанне, а ці можна гэта як-то воссаздаць, тое, што там вось адбываецца гэтыя працэсы на дне акіяна, ці можна гэта потым у лабараторыі так кісларод рабіць? Яно, насамрэч, шмат чаго можна ў лабараторыі. Звычайна ўсё ўпіраецца, ці эканамічна гэта. Магчыма, шмат чаго, але шмат чаго не робіцца проста таму, што невыгадна. Тая самая моя набалела перапрацоўка ядзерных адходаў,
яна не вельмі эканамічная, але яна як бы патрэбна. Ну і я думаю, што электроліз вады гэта даволі такі энергаёмкі працэс і як бы на халеру нам яго рабіць, калі ў нас кіслароду ў паветры, ну, як бы шмат і вадарода асабліва няма дэфіцыту. Таму як бы пытанне навошта і Ну, колькі на гэта Марс паляцяць, зараз жа вон экспедыцыі всякія гатуюцца, Мгм. плануецца. Засрём планету, паляцім на Марс, кісларод, там Мгм. дрэваў няма, прыйдзецца вон электралізам рабіць. Цябе ну добрая думка, дарэчы. Можа, можа. Ілона Маска адразу я ўявіла у салёнай вадзе побач з каменём, які выпрацоўвае кісларод. Такія новыя формы жыцця. Так, як толькі ён вылезе з хаты Трампа, адразу ж пойдзе ў салёную ваду. Але іншае пытанне вось такое. Ну, людзі ж дакладна ведаюць, што там вырубка лясоў на Амазоне, ну, гэта шкодзіць, уже там столькі было даследаванняў, крыкаў душы, што забіваюцца жывёлы, забіваецца ўсё, і там, ну, я не памятаю зараз колькасць, але там страшныя лічбы. І гэта не вельмі спыняла людзей да нядаўнага часу. Толькі вось новы прэзідэнт там у Бразіліі прыйшоў, і ён нібыта прыпыніў гэтую там вырубку лясоў. Ну, ты думаеш, што вось гэта даследаванне зараз спыніць людзей здабываць штосьці з акіяна? А яно як працуе? Яно спачатку трэба як бы прынесці праблему, а потым паступова вось як і такія іржавы цягнік пачынаецца распрацоўка вось гэтай legal, не ведаю, заканадаўчай часткі. Таму ну так, спачатку даследаванні, а потым ужо вось уся гэтая цяжкая машына. І паколькі гэта толькі пачалося даследаванне, вось гэта навіна яшчэ, якую мы абмяркоўваем, таму, канешне, я думаю, што на першых парах, пакуль няма закона, нікаго спыніць асабліва ну, не можна будзе. Вось, але паступова вось ужо будзе свядомасць прыхадзіць да саміх навукоўцаў, будзе больш людзей ведаць пра гэта і больш будзе гэта пхацца ўжо ад саміх людзей да заканадаўчых прадстаўнікоў і гэтак далей. А так, само сабой, просто, канешне, я не веру ў гэтыя цуды. Не то, што не веру. Як бы гісторыя паказвае, што само вось для экалогіі прыроды ніхто не прыдумаў, не падумаў, што о, дай-ка я вось ахвярую сваім профітам і штосьці зраблю для прыроды. Я не ведаю, можа, наступны раз пашукаем, але я такога не прыпамінаю, каб нехта такое зрабіў. Заўсёды была вось гэта цяжкая барацьба, давайце ўжо, давайце зробім нешта. Это мы збіраліся, дарэчы, сябры, галоўная ідэя была на нейкія лёгкія навіны пазнавальныя. Мы перайшлі ў смутак, вынішчэнне жывёлак. Оля, не давай мне пачынаць размову у мяне. Так. Мая навіна. Давай. Карацей, я яе чытала і падумала, што мне будзе цікава з ёю цябе абмеркаваць, таму што я такога не ведала. Карацей, ёсць такі доктар Скотт Уолтер, ён дэрматолог з Каларада штата, з Денвера. І ён зрабіў тык-ток-відэо, якое стала такім вірусным, разляцелася, і потым пра яго напісалі артыкулы. Ён расказаў пра такога васьміногага кляшча, як дэмадэкс. Ты ведаеш такога? Мгм. На Ну, скуры яно у нас прысутнічае, ну і паўсюль фактычна. так, вось. У І цябе ён зараз расказаў вось яны поўзаюць. цікавыя Мяне. факты пра гэтага. Это вельмі маленькія кляшчы, якія жывуць у нашых валасяных фалікулах і сальных залозах, і яны выходзяць ноччу, каб з'есці нашы адмерлыя клеткі скуры і спарвацца. Карацей, яны ноччу, у іх ёсць нейкі там фотаадчуванне, ну, як светаадчуванне. Яны адчуваюць, што ўжо няма святла, што цёмна, можна ўжо выходзіць, і яны і бягуць спарвацца на нашай скуры. Вось. І даследаванні паказалі, што як у артыкуле напісана, гэтыя бесцаромныя сквотары ёсць амаль ва ўсіх дарослых. Яны, як правіла, часцей за ўсё сустракаюцца ў пажылых людзей, але і чым маладзей, тым радчэй. Там у маленькіх дзяцей да 5 год іх амаль няма. І яны перадаюцца там пры кантакце з валасамі, бровамі, сумесным выкарыстанні сродкаў гігіены і гэтак далей. І самае цікавае, што яны у іх няма дупы,
іх няма іншага канца, і яны проста ядуць, ну, а потым спарваюцца, адкладваюць яйкі і паміраюць. І каб паглядзець іх, даследаваць, ён там сабе ў тык-ток відэо гэтым прыклейваў скотч на твар, потым яго адляпіў, паглядзеў пад мікраскопам, знайшоў нейкага вельмі тлустага кляшча з поўным жыватом. Вось. Ну і ён вось там вынікі гэтага даследавання публікаваў, расказваў, што яны жывуць каля 2 тыдняў. Яны адкладаюць яйкі ўнутры фалікулаў або сальных залоз і вылупляюцца праз 3-4 дні і ператвараюцца ў дарослых асоб, прыкладна праз тыдзень. Калі клешчы гінуць, іх целы раскладаюцца ўнутры фалікула, вось, і ў большасці як бы няма ніякіх там сімптомаў, людзі нават это не заўважаюць, не ведаюць, што у кагосьці там секс на тваёй скуры, пакуль ты спіш. Але іх звязваюць з такімі захворваннямі скуры, як розацэ, вугры, дэрматыт, праблемы са зрокам, вось, і гэтак далей. Цяпер мне цікава вельмі твой каментар, таму што я ведаю, што ты, ну, цікавішся як бы доглядам скуры, нейкай біялогіяй такой вось. Скажы, што праўда з гэтага і можа штосьці яшчэ цікавае ты ведаеш пра гэтых кляшчоў? Ну, я ведала пра іх. І адзінае, што, мне на мой, наколькі я пра гэта калісьці чытала і таксама вось як ты здзіўлялася, не даследавала глыбока гэту тэму, так, навукова-папулярна нейкія там глядзела артыкулы, што гэта практычна ва ўсіх нас. Не так, што гэта нейкая хвароба, гэта на ўзроўні, што вось у кожнага з нас ёсць мікрабіём на скуры. І гэта не кепска, гэта як бы частка нормы. У нас не сцерыльная скура, і гэта клас. І што вось гэтыя дэмадэксы, па-мойму, яны так завуцца, яны практычна ва ўсіх. Таму што фалікулы у нас не толькі вось дзе павекі, там, там вейкі, валасы. У нас жа фалікулы па ўсёй скуры, і паўсюль вось валасы ёсць на скуры. Так мне падавалася, што гэта ва ўсіх яно ёсць. Я вось не ведала, што ў дзяцей няма. Хаця з іншага боку, у дзяцей шмат чаго няма, проста таму што яны яшчэ ну, недаразвітыя, не дараслі. Мне здаецца, што у мяне на скуры, і ў цябе, і ў мяне, і ва ўсіх нас яны ёсць. Проста ў рознай колькасці. Вось гэта тое, што я ведала. І сімптомаў няма, ніяк гэта не праяўляецца, пакуль іх не занадта шмат. А калі вось ужо за вялікая папуляцыя, тады вось таксама вось ёсць розацэ. Это, дарэчы, я калісьці чытала, калі у мяне вось крывяныя такія сасуды вось тут збоку на носе праяўляліся. І я калі Мне таксама нават на шчоках яны. Тут не бачна, таму што я ўжо замазалася для відэа, а вось у рэальным жыцці ў мяне ёсць, да, такія. Ну я калісьці чытала, чаму яны могуць узнікнуць, і вось я пра гэтых паўклішчэй таксама чытала. Наступная навіна пра спажыванне перапрацаванага чырвонага мяса, якое звязана з павышанай рызыкай дэмэнцыі і з зніжанымі кагнітыўнымі здольнасцямі. Значыць, даследаванне было зроблена цягам 43 гадоў. Даследавалі людзей, якім было 49+. І вось з гэтых 133 тысяч, амаль 134 тысяч, праз 43 гады 11 тысяч атрымалі дэмэнцыю. І была усталявана вось заканамернасць, што калі людзі ўжывалі больш чым чвэрціну порцыі перапрацаванага чырвонага мяса, то бок там піцы, каўбаскі, бекон, такое высоко смажанае, высоко вось з крамы купленае, яны атрымлівалі на 13% вышэйшую верагоднасць развіцця дэмэнцыі. У параўнанні з тымі, хто спажываў менш за 0,1 порцыі гэтага перапрацаванага мяса на дзень. А яшчэ было ўсталявана, што калі людзі замянялі вось гэтыя 0,25 порцый перапрацаванага мяса на арэхі бабовыя, рызыка дэмэнцыі зніжалася на 19%. То бок, калі вы выбіраеце з'есці перапрацаванае мяса ці бабовае, ведайце, што выбар у бок перапрацаванага мяса павышае рызыку на 13% дэмэнцыі.
А што калі мяса не перапрацаванае, там тыпу, фастфуда, а я проста запекла, я не ведаю, індыка у духоўцы? Вось, яны лічылі за перапрацаванае тое, што смажанае ў алеі. То бок, калі А ты, калі можа, проста зварыш такое індыка, хелці, там, грудка адвареная курыная? ну не, дык вось, сувязі паміж ужываннем малаперапрацаванага чырвонага мяса, дарэчы, грудка гэта не чырвонае мяса. Вось. Яны проста яго не даследавалі. Можа, ёсць нейкія іншыя даследаванні, але канкрэтна тут ніяк не яны заўважылі, што няма, сувязі паміж неперапрацаваным чырвоным мясам і дэмэнцыяй. Але, тым не менш, калі вы замяняеце чырвонае мяса перапрацаванае на арэхі і бабовыя, рызыка зніжаецца на 19%. То бок нават не пасярэдзіне, паляпшаецца, здароўе. Але як веган мне больно прызнаваць, але калі замяніць, гэта чырвонае перапрацаванае мяса на рыбу, рызыка дэмэнцыі паніжаецца на 28%. Калі на птушынае мяса малаапрацаванае, на 16%. То бок першае месца на рыбу замяніць, другое месца на арэхі і бабовыя і трэцяе месца на малаапрацаваную птушку. Карацей, зразумела, сябры, не ешце фастфуд, нават гэта не для дэмэнцыі, гэта для ўсяго дрэнна, не ешце смажанае. Можна толькі дранікі смажаны раз у месяц, дазваляем вам. Не, слухай, Вот. раскажу пра прычыну. Я лічу, што прычына тут у тым, што разнастайнасці не хапае, і праз гэтую разнастайнасць не хапае ўсяго таго масіва элементаў, ёсць нейкія дэфіцыты ў харчаванні, і праз гэта павышаецца рызыка і дэмэнцыі, там усяго павышаецца рызыка. Таму што з мясам чырвоным насамрэч, асабліва перапрацаваным, вельмі лёгка толькі яго есці. Яно смачнае, яно насычае, як бы ўсё нармалёва здаецца. Але ты тым самым сябе пазбаўляеш ад вось усёй той разнастайнасці і бялкоў, і валокан, і мікраэлементаў там розных, якія ёсць там у гародніне, у бабах, там, ну, вось ва ўсім гэтым іншым. Таму мне падаецца, што проста людзі банальна падсаджваюцца на вось гэта перапрацаванае мяса, і вось праз гэта ў іх павышаецца дэмэнцыя і шмат чаго іншага. Сябры, мы, напэўна, ўжо будзем скончваць. Напішыце ў каментарах, якія факты вам былі цікавы, пра якія вы чулі раней, з чым вы згодныя, чым не згодныя. І дзяліцеся тым, што вас здзівіла. Можа, вы самі цікавіцеся нейкімі падзеямі ў свеце, што вас заставіла задумацца і што натхніла ці там здзівіла, можа, павесяліла. Всё, дзякуй, сябры. З вамі былі Воля і Яна. Да сустрэчы. Бывайце.